Казалі, што калі ў беднага шляхціца сабака разлёгся на падворку, то сабачы хвост абавязкова будзе ўжо на зямлі суседа. Або знакаміты прыкол з пінскай шляхты. Лупцаваць шляхціча, маўляў, можна, але на дыванку, не на голай зямлі, каб з гонарам. Вось з такіх прыколаў і сатканая збольшага нашая памяць пра шарачковую, заградовую ці засцянковую шляхту. А вось гэта і дарэмна. Мяне завуць Васіль Калач, тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах, а сёння пагаворым пра засцянковую шляхту. Пра тых, каму не пашчасціла нарадзіцца ў доме радзівілаў або сапегаў, тым не менш, гэта сапраўды важная серыя нашай праграмы, бо менавіта з гэтае шляхты найчасцей і паходзілі нашыя продкі. Якія агулам былі катэгорыі нашага шляхецтва? Магнатэрыя, радзівілы, патоцкія, сангушкі ды іншыя. Найбольшыя землеўладанні, гарады, фартэцы, плюс найбольшы ўплыў у дзяржаве. Пра іх гавораць найчасцей, і мы таксама. Ёсць пра што гаварыць. Шмат успамінаў, дакументаў, фактаў, цэлай галерэі партрэтаў. Сярэдняя шляхта. Гэта тыя, хто мелі некалькі ці як мінімум адну вёску. Самі фізычна не працавалі, мелі ўплыў на палітыку праз тое, што былі пасламі на сойміках і соймах. Дробная шляхта. Заградовая, шарачковая ці засцянковая. Мелі часта адну валоку зямлі, на якой працавалі самі. Так-так. Мелі права судзіць падданых, нават калі на дадзены момант сваіх падданых не было. Таксама мелі прывілеі ды права ўдзелу ў сойміках. І ўрэшце шляхта галота. Тыя шляхціцы, якія з пэўных прычын страцілі зямлю ды працавалі на магната. Фізічна або як кліентэла, або як гайдукі, адміністратары. Пагардліва пра галоту маглі казаць: чапляюцца да панскай клямкі, нагадваючы пра залежны стан гэтых людзей, якія ўсё адно не забываліся на сваё паходжанне. Нават калі ставалі жабракамі. Бывала і тэтак. Ужо на пачатку 16 стагоддзя за службу, найчасцей вайсковую, звычайна давалі адну валоку. Ты на сваёй зямлі – шляхціц. Дарэчы, валока ў Вялікім княстве літоўскім – гэта 21 гектар зямлі. Як казалі тады, 3 поля. Калі зямля зусім дрэнная, то і болей маглі налічыць. Дык вось, стандарт для дробнай шляхты – адна ці некалькі валокаў. Да 100 гектараў. Гучыць добра. Але ж ты паспрабуй адваяваць зямлю ў пушчы. А колькі там балота ці пяску? А далейшыя стагоддзі – гэта здрабненне маёнткаў. Падзелы паміж дзецьмі. Так з'явіліся паўвалочкі, чвэрць валочкі. І ўжо ў 19 стагоддзі тыповым маёнткам засцянковага шляхціца было ўсяго пару гектараў. Ну а якія там прыгонныя? Сам ідзеш за саху, ды і працуеш. То бок, не прапівалі яны свае маёнткі да багацці. Гэта быў аб'ектыўны для старога феадальнага свету працэс здрабнення зямельных уладанняў. Ну і для справядлівасці. Панятоўскія, патоцкія, касакоўскія ці гансеўскія усе яны мелі заградовыя шляхецкія радаводы. Самі далей праз працу ці фартуну дасягалі вышыняў. Маёмасна і ў побыце дробная шляхта мала рознілася ад заможных сялянаў. Далёка не ўсе ўмелі пісаць. У дакументах можна сустрэць пазнакі крыжам замест прозвішча. Беззямельная ці малазямельная шляхта часта ішла ў міліцыю. Не ў сённяшнім значэнні, а ў тагачасным. То бок, у гайдукі, казакі, лістаношы, розныя службы. Хто пасур'ёзней? У кліенты да магнатаў. Людзі для розных даручэнняў. Канешне ж, войска. Ніводная вайна без дробнай шляхты не абыходзілася. Не будзем забываць, што гэта самая шматлікая катэгорыя нашага дваранства. Не маеш каня? У пешыя аддзелы, калі ласка. Не паверыце, але абавязковы, як нам здаецца, атрыбут шляхціца шабля таксама мог быць не ў кожнага беззямельнага шляхцюка. Ішоў такі на вайну з кіем, палкай сукаватай ці дзідай, мо начальства чаго выдасць. Падалей ад галечы
дробная шляхта часам ішла ў гарады, дзе бралася за шынкарства, млынарства, кавальства ці браварства, піваварэння. Але гэта вельмі тонкі лёд. Займаючыся мяшчанскай працай можна было згубіць тое шляхецтва. Ай-ёй-ай-ёй. Таму ішлі на хітрыкі. Пакідалі на зямлі сям'ю ці звярталіся па шляхецкую атэстацыю, каб пацвердзіць паходжанне і правы. А калі не было куды вяртацца, часам у гарадах і заставаліся вядучы свой бізнес. Шляхта заградовая. А што такое загрода? Фактычна агароджаны панскі двор, які стаіць асобна ці ў засценку. Засценак – гэта шляхецкае пасяленне, такая калонія. Этнограф Шпілеўскі ў 19 стагоддзі пісаў, што засценак ад слова «за сцяной». Зноў жа, агароджаная тэрыторыя, дзе жывуць небагатыя шляхціцы без маёнткаў. Аўтар параўноўвае іх жыццё са старажытнымі крывічамі ці дулебамі. Нібы асобнае племя. Усе часам з адным прозвішчам. Гануты, кісялі, мажэйкі, валодкі. І гэтым жа імёнамі называюцца іх засценкі. Чаму ж бедную шляхту называлі шарачковая? А шарачок – гэта шэрая світка з даматканага сукна, якую насіў шляхціц роўна як і селянін у працоўныя дні. А вось у непрацоўныя яго часам цяжка было адрозніць ад сярэдняга ці нават заможнага шляхціца. Так, Генрыка Жавускага ў беларускім маёнтку яго бабкі вучыў грамаце збяднелы сваяк. Падпрацоўваў рэпетытарам. Дык той насіў кунтуш пад колер рэвеня, блакітны жупан, срэбны літы пояс, лакіраваныя боты ды запінку з брыльянтам, кашулю мяняў двойчы ў дзень, як на баль. То бок, побыт нават часта сапраўды паўтараў сялянскі, але заўжды хоць нечым розніўся. Дробны шляхцюк нават скот вёў пасвіць не ў лапцях лазовых, а ў чаравіках. Гэта Міцкевіч пісаў. Папулярныя ў Беларусі ды Літве лазні таксама розніліся. Калі ў сялянаў дым ішоў у сярэдзіну, то ў шляхты праз комін на двор. Важна, што шляхта без вялікіх маёнткаў і грошай заўжды старалася трымаць марку. Не выдавалі дачок за сялянаў, толькі за сваіх. Звярталіся адзін да аднаго пан-брат, і нават калі ў размове ці перапісцы нехта казаў прыяцель, маглі пакрыўдзіцца і нават вызваць на бойку. Дамоклаў меч з губы шляхетнага статусу вельмі палохаў. Калі не было чым заняцца, ды дапекала крыўда, адзін аднаму мог нашкодзіць. Пусціць плётку: вось ты, Матусевіч, не шляхціц, а сын сялянскі з мянушкай Матус. Тут ужо пачыналася масакра. Хто каго? Або ў судзе, або на шаблях. Пра засцянковую шляхту нават у 19 стагоддзі былі розныя, цалкам палярныя думкі сучаснікаў. Рамантык Уладзіслаў Сыракомля глядзеў на яе з сумам. Нашчадкі магутных і авеяных славай рыцараў, маўляў, здрабнелі ды дэградавалі. Не хочуць вучыцца, займацца побытам, павышаць прыбытак з гаспадаркі. Усё лепшае ў мінулым. А вось Адам Кіркор апісваў дробную мсціслаўскую шляхту. Гэта самы ўсход Беларусі так. Шляхціц голіць бараду, але пакідае вусы. Апранае шырокія шаравары, камзол, гучна гаворыць, шчыры ніколі не супраць пабіцца. Шляхціц больш заможны, менш п'е, дужэйшы і больш рослы за селяніна. Ахвотна вучыцца, ідзе на службу, усе чыноўнікі праваслаўнае і каталіцкае духавенства шляхецкага роду. Шляхцянкі апранаюцца ў белае, як снег, нават калі дома глінабітная падлога. Румяныя шляхцянкі з гарачай крывёю, яскравы аганёк на фоне шэрага беларускага краявіду. Дык кім жа была насамрэч засцянковая шляхта? Засцянковая шляхта была сабой засцянковай шляхтай. Вялікай супольнасцю са сваёй традыцыяй, адрознай і падобнай адначасна і на культуру магнатэрыі, і на сялянскую. Фінансавая неўладкаванасць, калі за тваёй спіной няма радзівілаўскіх мільёнаў і падрыхтаваных ад нараджэння пасадаў, была праклёнам, але адначасова
дабраславеннем беднай шляхты. Бо трэба было варушыцца, здабываць веды, вучыцца, кудысьці ехаць, ваяваць, уключаць розум і волю. Таму, уласна, львіная доля нашых герояў, асабліва 19 і пачатку 20 стагоддзя, паходзіць не з сапегаў і радзівілаў. Гэта Касцюшка, Каліноўскі, Міцкевіч, Багушевіч, стваральнікі беларускай літаратуры ды першыя палітыкі. Усё гэта нашчадкі сярэдняй, а часцей нават дробнай засцянковай шляхты. Правобраз таго самага сярэдняга клясу, на якім трымаецца і дзяржава, і нацыя. А пра тое, як расійская імперыя пазбаўляла гэтых людзей шляхецтва, старалася вывесці ў бяспраўныя сяляне, як высяляла ўглыб сваёй дзікай дзяржавы сем'ямі ды цэлымі засценкамі, мы яшчэ абавязкова з вамі пагаворым. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!